Добрый день, поважанное господарство. С вами я, Юрий Дракохруст, и мой коллега Сергей Навумчик. Сергей, добрый день. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта серія заяваў беларускіх сілавікоў, высокіх службоўцаў, МУС і КДБ, якія ўсе сканцэнтраваныя фактычна на адной тэме, а менавіта на ўжыванне агнястрэльнай зброі. Ужо весь набор спецыяльных сродкаў ужываецца, шырока ўжываецца на падаўленні пратэстаў і светла-шумавыя гранаты, і вадамёты, і гумовыя кулі. Але агнястрэльная зброя ўжо таксама ўжывалася, але, скажем так, эпізадычна. А зараз некалькі заяваў прагучалі, прычым літаральна за апошні тыдзень, ужо не наўпрост пра агнястрэльную зброю. Напрыклад, намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч, супрацоўнікі органаў МУС, вайскоўцы ўнутраных войскаў у выпадку неабходнасці будуць ужываць спецсродкі баявую зброю. Тое самае сказаў начальнік менскай міліцыі Іван Кубракоў. Асабліва адзначыўся, так бы мовіць, яскравай заявай начальнік галоўнага ўправлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Мікалай Карпякоў. Мы, вядома, гуманна выкарыстаем у дачыненні да іх зброю, у тым ліку і агнястрэльную, і самых небяспечных востракапытных з уліцы прыбярэм. Да любога, хто падыме руку з заточкай на супрацоўніка праваахоўных органаў, будзе ўжытая агнястрэльная зброя. Начальнік менскага МАПу Дмітрий Балаба таксама сказаў, што тычыцца прымянення зброі, яшчэ раз, як супрацоўнікі міліцыі, перш чым прымяніць агнястрэльную зброю, вядома, мы выкарыстаем все магчымыя іншыя метады, але калі давядзецца гэта зрабіць, вядома, гэта будзе зроблена. Будзе зроблена толькі ў выпадку нападу на супрацоўнікаў, выпадку, калі нехта будзе спрабаваць нанесці ўдары адмыслова прыстасаванымі прадметамі. І нарэшце новаспечаны старшыня КДБ Іван Тэртэль сказаў пра тое, што рыхтуецца некая маштабная правакацыя. Маштабная правакацыя, у якой плануецца абвінаваціць у цяжкіх наступствах сілавыя структуры Беларусі. Вось некалькі, 5 фактычна заяваў, вельмі падобных. Пра што это сведчыць? Што это нейкі новы этап барацьбы з пратэстамі? Чым ён выкліканы? Так, Юра, я цалкам згодны. Гэта новы этап барацьбы з пратэстамі. Выкліканы ён тым, што у уладаў і падпарадкаваных ім сілавых структураў проста няма ніякіх спосабаў спыніць мірныя масавыя пратэсты. Вось нават калі мы паглядзім на тое, што адбывалася больш як 2 месяцы назад, пачынаючы з 9 жніўня, з дня, калі праходзіла галасаванне, мы ўбачым, што яшчэ ў час працэдуры выбараў, а працэдура выбараў уключае сябе не толькі прыход на выбарчыя участкі, але і падсумаванне вынікаў, падлік галасоў пры ўдзеле назіральнікаў. Дык вось на гэтым самым апошнім этапе, на падліку галасоў, на ўдзеле назіральнікаў мы бачылі, прычым па ўсёй краіне, прымяненне сілы. Маса прыкладаў, калі ці назіральнікаў проста выкідалі, фізічна выкідалі па-за межы выбарчых участкаў, ці проста выклікалі АМАП, і ён хапаў людзей, якія падыходзілі да будынкаў, пераважна гэта былі школы, дзе былі выбарчыя участкі, і проста разганяў людзей, іх хапаў, потым, калі гэта ў Менску, цягнулі на Акрэсціны, і там іх проста нелюдскі катавалі. Між іншым, ужо адно гэта ставіць пад сумнеў легітымнасць выбараў, легітымнасць гэтай працэдуры. Але вернемся вось да гэтых, так сказаць, мірных пратэстаў. Сапраўды, падчас мірных пратэстаў, якія адбываюцца ўжо больш як 2 месяцы і якія проста здзівілі свет мірным характарам, мірным, проста не было ніводнай пабітай вітрыны, калі не браць
калі не казаць вось пра тыя значыць дзверы, якія раскаласіў уласнаручна прыгаданы табой начальнік управлення Міністэрства ўнутраных спраў па барацьбе з арганізаванай злачыннасці. Нічого такога падобнага нічога не было. І у адказ на гэтыя мірныя пратэсты улады ўжывалі самую такую, просто на мяжы сілу. Нават яны перазаходзілі мяжу. Ты ўжо прыгадаў, што прымянялася агнестрэльная зброя. Ёсць чалавечыя ахвяры. Мы ведаем пра 5 чалавек, магчыма, іх было болей, магчыма, іх хаваюць. В дадзеным выпадку, конечно, уладам абсалютна верыць нельга, яны гэта даказалі. Уладам тут верыць нельга. Мы не ведаем сапраўднай рэальнай статыстыкі, але мы ведаем тое, што улада пачала сама першай з дня выбараў прымяняць сілу. І нічога яны з гэтым просто не могуць зрабіць. Людзі выходзяць, ніяк вось гэтыя іх, значыць, каскі, шчыты гэтых аманаўцаў, дубінкі, гэтыя вадамёты, значыць, і гумавыя кулі, якія ад пачатку яны прымянялі, нічога не могуць зрабіць. Народ выказвае і паказвае усяму свету, што ён не згодны з тым, што Лукашенко знаходзіцца ў крэсле кіраўніка дзяржавы. І вось зараз, конечно, у такой сітуацыі народ у гэтым мае вельмі вялікую падтрымку. І ў такой сітуацыі, конечно, уладзе трэба пераключыцца на тое, каб гэтай падтрымкі, во всякім разе, у міжнароднай супольнасці не было. Як гэта зрабіць? Дыскрэдытаваць не атрымоўваецца, можна неяк дыскрэдытаваць лідараў, можна іх там пасадзіць, ізаляваць у турму і гэтак далей, але 100, 200, 300 тысяч, мільёны, якія супраць Лукашэнкі, мільёны, большасць насельніцтва, нічога не зробіш. Значыць, трэба ввесці гэта ў нейкую такую адэкватную для сілавых структураў сітуацыю. То есть, мы адказваем стралянінай на тое, што на нас нападаюць таксама там з стрэльбамі ці там з кастэтамі, хаця нічога такога не было. І вось, пераважна, калі спецслужбы выкрываюць нейкія такія структуры, якія рыхтуюць нейкі тэрарыстычны, напрыклад, тэрарыстычныя акты ці што, то гэта робіцца ў таямніцы і паведамляецца пра гэта толькі тады, калі гэта ўжо было зроблена. Зусім недаўні прыклад у Расіі, дзе там взялі, яны там рыхтаваліся в Волгаградзе, здаецца, взорваць там гэты помнік і учыніць, во всякім разе так афіцыйна абвешчана было ўладамі Расіі, учыніць нейкія там тэракты. Узялі і тады паведамілі. А тут мы бачым цэлы каскад заявы. Апошняя, ты прыгадаў, заява старшыні КДБ пра тое, што рыхтуюцца правакацыі, якіх хочуць абвінаваціць сілавыя структуры. Гэта абсалютна вядомы почерк сілавых спецслужб, а дакладна КДБ. Вось нічога не змянілася. Я прыгадываю, ты гэта памятаеш, выборы ў Верховны Савет 12 склікання, люты 90-го года, калі па ўсёй прэсе былі заявы, што вось рыхтуецца правакацыя на мітынг, па ўсім СССР тады ішлі гэтыя выборы, у кожнай рэспубліцы практычна, яшчэ рэспубліках, не краінах незалежных, і МВД СССР, а потым і беларускія, так сказаць, МУС і КДБ заявлялі, што рыхтуецца масавая правакацыя, і былі нават заявы кандыдатаў дэпутаты, што трэба гэта спыніць, трэба быць асцярожным, можа быць, не праводзіць мітынгі. Прайшлі гэтыя мітынгі, ніводнай правакацыі не было. Дарэчы, гэта быў той самы мітынг у Менску, калі потым калона 100-тысячная пайшла да будынку тэлебачання на вуліцы Камуністычнай і далі прамы эфір лідарам Народнага фронта. Это ўпершыню такое было. Потым такая прымянялася заява ў лістападзе 93-го года, калі была нібыта ад БНР запушчаная улётка нейкая, і гэта ўжо вядома, это рабіў Заметалін, майстар правакацыі. Было заявлена, што хочуць там пусціць кроў на вуліцах Менска, абвінаваціць у гэтым Кебіча. Кебіч увёў тады цэлы батальён у Дом урада, акружыў, атачыў Дом урада таксама. Я на ўласныя вочы бачыў гэтых салдат, в военной форме бачыў камандуючага ўнутранымі войскамі, якія хадзілі па фае
значит, у полевой, причем у полевой форме его наместников, никаких провокаций не было. Это, конечно, вот можно было бы сказать, что, коли бы это был такой час, ну, вот, звычайно, скажем, год назад, мы могли бы сказать, что это людей напалохивают, не треба этого бояться, не треба на это звертать уваги. Вот зараз, так сказать, нельга, после того, что робят силовые структуры тягом 2 месяцев. Сегодня мы бачили заяву медиков, там прогучали слово «геноцид» супраць уласного народа, там прогучали слово «громадянская война» супраць уласного народа. Мы бачим, это абсолютно нелюдские катаванни, про якія гавораць вязні Акрэсціна і тых, хто трапляюць в міліцыю. Мы бачым, як просто безлітасна пырскалі у твар старым пенсіянерам гэты газ, як збівалі дубінкамі. Вот зараз на такія заявы падобна так просто, ну, сказать, что так, это глупство, это, кстати, ничего не будет, это просто пужаюсь. Но на великий жаль, у меня такое подозрение, что тут сами певные безотказные особы в силовых структурах рыхтуют тое, что называют провокациями. Звернуть увагу, до речі, на слово генерала Кубракова, начальника Минской милиции, який сказал, что у нас нема стомленности, мы будем стоять до конца, мы будем весь час трымацца, мы не отдадим краіну і гэтак далей. Але вот мне здаецца, это важное слово. Часам люди адмаўляюць тое, что ёсць насамрэч. І про это, до речі, кажуць многие специалисты по практице спецслужбаў, что 2 месяца это даволі доўга. І это даволі цяжка вот тым бойцам АМАПа, внутренних войскаў, яны знаходзяцца под вельмі моцным фізічным і псіхалагічным ціскам. Ну, іх цяжкасці, як бы, можа, нам як бы складана зразумець, але вот бегаць кожны дзень, прычым пры цяперашнім вот характары пратэсту, які неба насіцца туды-сюды, хапаць людзей, біць, гэта складана. І плюс к таму, тое, пра што яны все гавораць, это ціск на іх псіхалагічнае грамадства. Калі там дзяцей скуюць, калі там сем'і і гэтак далей, ну, это вельмі складана. І в этом сэнсе яны сапраўды пад вельмі таким, пад вялікай напругай. Мы этого не бачым, для нас это вот чорная, як бы, сцяна амапаўцаў, но яны таксама людзі. А значыць, у іх ёсць свае нейкія адчуванні, і магчыма, нават не гэтыя афіцеры, а іх начальства адчувае, што, в прынцыпе, яны на мяжы, і это можа все, в принципе, рассыпаться. И магчыма тут, як бы, это не тое, что там припадок злобы, а просто разлик, что раз так вот не атрымліваецца, ну, надо как-то по-другому. А по-другому это вот и ёсць, як бы, зброя. И таму яны все, значыць, зараз гавораць про зброю, тому что, як бы, ну, со зброяй, зброя в любым выпадку это іншы як бы этап, это іншы ўзровень. Хотя вот з іншага боку, ты вот сказаў наконт КДБ, і я, до речі, бачыў, некаторыя эксперты про это казалі. Насамрэч, Тэртель сказаў крышечку не тое, ці, можа, нават адваротнае таму, што вот сказалі і Казакевич, і Кубраков, і Балаба. Яны все кажуць, мы будем уживать зброю, калі спатрэбіцца. А Тэртель сказаў про правокацию, вину за якую кладут на силовиков. Так это амаль адваротнае. То есть, і гэта будзе мець велізарныя палітычныя наступствы. Тут нават не трэба, як бы, складаць адказнасці, ну, калі это люди самі прямым тэкстам гавораць, мы будем стрелять. Ну, так на кім будзе адказнасць? Ну, менавіта з палітычнага пункту гледжання, з такого практычнага знаходзіцца практычна самае выгаранне, вот тое самае, як бы, аслабленне вот этого силового кулака. І таму яны, як бы, вырашылі, ну, что называется, вскрут колоды. То есть так не атрымліваецца, ну, давайте как-то по-другому. Давайте нават не тое, что вернемся в 9-11 жніўня, а ввогуле пойдем, ну, как Лукашенко падчас выбораў казаў, Андыжан. Ну, вот Андыжан. Так, ну, я найперш хочу попросить прабачэння у наших гледачоў за некаторыя тэхнічныя накладкі, якія былі, бо
Мы працуем зараз у экстренным рэжыме, працуем са сваіх кватэраў, таму вот тое, што Юра казаў, не все, так сказать, з гукам былі пэўныя праблемы, але Юра сказаў пра тое, што так, вот Тэртэль больш на 2 хады. Сапраўды, Тэртэль, калі гэтыя супрацоўнікі міліцыі, ну, чым яны вот адрозніваюцца, унутраныя гэтыя войскі, АМАП, это людзі прамога дзеяння, это вот людзі прамога дзеяння. Вот ён пабачыў ворага, вот ён будзе, так сказать, ну, мірнага пратэстоўца. Вот ён яго будзе дубінкай біць ці страляць. Все ж таки я заўсёды кажу, што хаця КДБ свае метады за 100 з нейшым гадоў не змяніла, але туды набіраюць людзей, ну, больш адукаваных, скажем, з аналітычным мысленнем, розныя там пэўныя людзі, але яны ну, здольныя думаць на 2 хады. Вось яны зараз прыдумалі такі двайны ход. Не проста мы будзем страляць, вот скажем, у спецназ, у АМАП хтосьці будзе страляць, а тады АМАП будзе страляць далей, значыць, а вот наступствы сапраўды будуць абсалютна, як Юра, ты сказаў, вялікія. Сапраўды, я абсолютно просто перакананы, што ніхто з мірных, вот, я 100% перакананы, ніхто з удзельнікаў мірных шэсцяў не збіраецца прымяняць сілу супраць сілавікоў. Вот, выбачаюся за тавталогію. Нават калі прасачыць вот гэтыя все дыскусіі ў сацыяльных сетках, на іншых платформах, палітолагаў, час ад часу гучаць такія заклікі, асабліва, скажем, з боку украінскіх карыстальнікаў ці каментатараў, што вось трэба паліць там пакрышкі аўтамабільныя, трэба, так сказать, адказваць ударам на гэтак далей. Як правіла, вот такія заявы, яны даволі жорстка спыняюцца беларускімі, так сказать, лідарамі думак і палітыкамі, спыняюцца самымі звычайнымі грамадзянамі, там, карыстальнікамі Фейсбука ці тэлеграм-каналаў і гэтак далей. Таму, калі тут штосьці адбудзецца, гэта адбудзецца менавіта як правакацыя сілавікоў. А вось якіх сілавікоў? Тут пытанне. Я нават маю на ўвазе не ведомственнае падпарадкаванне іх, там, ці КДБ, ці МУС, ці там служба аховы прэзідэнта, нават я паставіў пытанне шырэй. КДБ Беларусі, як і Міністэрства ўнутраных спраў, у самых шчыльных адносінах з Лубянкай і з Міністэрствам ўнутраных спраў Расіі. Уласна, калі казаць пра КДБ, на мою думку, это адзіная арганізацыя ФСБ, гэта філіал ФСБ. Я ў гэтым перакананы, абсалютна. Значыць, яны дзейнічаюць так, як ім скажуць у Маскве. Это просто адназначна для мяне, абсалютна адназначна. І вот наступствы сапраўды палітычныя могуць быць такія, што Пуцін будзе ажыццяўляць тое, што ён абяцаў, пра што ён сказаў. А калі мы прыгадаем тое, што ён казаў тады, калі выказаў намер адказаць станоўча на заклік Лукашэнкі дапамагчы сілай, ён тады сфармаваў вось гэтыя рэзервавыя, так сказаць, брыгады, нават высунуў іх да мяжы з Беларусю і сказаў, што яны будуць прыменены толькі ў тым выпадку, калі будуць нейкія масавыя беспарадкі, гвалт, напрыклад, перакульванне машын. Вот дастаткова якім-небудзь тром там не ведаю, там, амапаўцам ці кадабістам у цывільным перакуліць які-небудзь аўтамабіль, і гэта ўжо, вот, па словах Пуціна, так сказаць, падстава для ўвядзення ў Беларусь расійскіх войскаў. Вот такія, вот, так сказаць, палітычныя наступствы могуць быць. Ну і далей ўжо, конечно, это все заверціцца па рэактыўнай паставячай, таму што тут ужо высоўванне расійскіх падраздзяленняў бліжэй да межаў еўрапейскага звяза і гэтак далей, тут уже можна самыя розныя прагнозы рабіць. Але я зноў жа, вось, мы бачым, мы гаворым пра тое, што бачым. Пратэсты мірныя. Нема ніякіх падставаў ні ў Тэртэлі, ні ва ўсіх гэтых там палкоўнікаў, генералаў заявляць, што вось, так сказаць, патрэбнае ўжыванне сілы нейкай, тым больш агнестрэльнай зброі. Ну, я все-таки хотел бы сказать, до того, вот, что ты сказал, я с тобой сгодный, что ну, в целом вот, громадская думка про то, что мирный протест и повинен заставаться мирным, и в этом есть и как бы не только там моральная перевага, але и
і як ні дзіўна, палітычныя мірныя пратэсты часцей перамагаюць, але варта сказаць, што вот все гэтыя зверствы, все это абыходжанне, ну, яно, конечно, градус, як бы мовіць, градус злосці яны падвышаюць. І ёсць людзі, безумоўна, ёсць, мы іх, так бы мовіць, бачым і Facebook, и в Телеграме, которые сапраўды пишут, что ну як бы трэба пераходзіць да рашучых дзеянняў. Это не только украинцы, которые, так сказать, кажут, что вот рабіце як мы, рабіце как мы. Это есть и немало белорусов, и я кажу, тут мотивация зразумелая. Але варта сказать, что як бы ад веку так заўсёды было, спецслужбы заўсёды любілі і умелі працаваць з радыкаламі. Вот якраз памяркоўнае, это ім складанее. Да. А вот с радикалами, причем это як бы часом рабілася, что называется, в темную. То есть это не то, что вот, так сказать, какой-то человек, скажем, радикальных поглядов, и он, что называется, прямой агент. Нет, ну, вокруг его есть люди и іншие, вот, які уже под контролем КДБ, скажем, ну, органов спецслужб, которые ему кажут, да, ты прав, вот надо, так сказать, там кинуть там ментов тое, там зрабіць тое, и человек может быть абсолютно шчыры, он якраз як бы не агент, ён лічыць, что ён шчыра вот так, скажем, робіць, до этого закликая, а насамрэч это просто спецслужбистская операция чужими руками. То есть, як бы, это не вариант Воскресенского, які зараз, ну, вот, говорить, так сказать, просто як марионетка. Вот ён зараз чистая марионетка. А некоторые люди радикальных поглядов не обовязково. Это просто как бы такая двухходовочка. Человек робит тое, а потом уже, так сказать, органы говорят, ну, а мы тут еще. Вот радикал, бачите, он радикал, вот такой, ну, а мы что могли зрабіць? Мы на это отказали, мы ж папярэджвалі. Так что такое магчыма. И, дарэчы, зараз вот дзесьці прачытаў, прагучала параўнанне, ну, такая, як бы ўспамін пра будучыню, барані бог, 3 ліпеня 2008 года. Это может быть что-то такое. И тады, як бы, причем, ну, калі вы памятаете, то есть это выбух на свяце незалежности, як бы он, это не был напад на милицию, это было просто вот как бы такой ивент, такая падзея, якая як бы, ну, выкликала и патрабавала дзейнасці праваахоўных органов, ну, скажем, рашучай. И в принципе, тады это як бы разумели все, разумел свет, ну да, вот калі адбываецца, скажем, фактычна тэрарыстычны акт, то органы правапорядку, ну, павінны штосьці рабіць. Так что вот тое, что вот такие размовы ведутся, то есть я не выключаю, что это вот какого-то такого кшталту может быть провокация. Не обовязково, скажем, напад на супрацоўнікаў милиции, это может быть напад на ўсіх. А, безумовно, конечно. А дзейнічаць будут, разумела, супраць пратэстоўцаў. Ну, як бы, вот это ж яны. Так что такое таксама нельга выключаць, и это хутчэй адпавядае, дарэчы, словам Тэртэля, чым, скажем, тое, пра што гаворыць, ну, скажем, тоже Балаба, то есть прямой напад на милицию. Такое таксама может быть. Безумоўна, тут мне здаецца яшчэ вельмі важным рэакцыя грамадства вот на такія заявы. Ну, літаральна вот пасля першай заявы мы ведаем, што старшыня рады БНР Івонка Сурвіла напісала артыкулу, ён быў змешчаны ў газеце «Новы час», дзе просто рэзка негатыўна ацаніла вось такія выказванні пра зброю і пра прымяненне супраць мірнага насельніцтва. Мы ведаем вось гэты сённяшні зварот, ну, сёння ён, відаць, запісаны раней, учора быў адразу, але сёння з раніцы ён пашоў па сацыяльных сетках, па YouTube каналах, зварот медыкаў беларускіх, некалькі десяткаў чалавек просто заявілі і асудзілі такія заявы, і медыкі сказалі, што у такіх сітуацыях яны будуць дзейнічаць адэкватна. Я не магу расшыфраваць, скажем, што яны мелі на ўвазе, але, ну, можна здагадацца, паколькі у медыкаў зброі няма, у іх толькі ёсць зброя, іх рукі, іх апаратура, яны, відаць, будуць проста, ну, дапамагаць і
ратаваць тых, хто можа стаць ахвярай вось такіх, так сказать, правакацый. Пакуль што мы не бачым заяваў нейкіх, супольнай нейкай заявы палітычных партый, магчыма, яна з'явіцца, але ў цэлым, калі вот бачыць рэакцыю грамадства, то рэакцыя грамадства на гэта тая, якая вот артыкуляваная, якая бачная, гэта проста вот непрыманне прымянення сілы. І вот гэта вельмі важна. Вот мы часам не можам ацэніць, наколькі важна гэты мірны характар. А я просто прыгадаю, што першая кніга Вацлава Гавала, вялікага гуманіста, дысідэнта, былога прэзідэнта Чэхіі, першая кніжка, якая выйшла на тэрыторыі СССР тады яшчэ, гэта яна выдадзена была ў Менску, выдавецтве «Поліфакт», выдаў яе Евген Будзінас. Яна называлася, по-руску был переклад «Сила бессильных», «Моц безмоцных». И он доказывал, что как раз-таки вот гэтыя формы протесту, мирные, гуманные, вот з імі просто зарабіць дыктатуры нічога не могуць, бо дыктатура заўсёды можа падавіць сілу сілай, па тым просто... Вот правильно написал Александр Старыкевич, публицист Александр Старыкевич у своим артикуле недавно, что тыя, хто штурхае на силовые дзеянні мирных протестанцаў, просто робяць самі правакацыю, тому что супраць гэтай силы, якая у іх можа з'явіцца, так сказать, улада применіць несувымяральна большую силу. Улада яе просто шмат, яе много, урэшце танки. Вот нічога падобнага, значыць, у мірных пратэстаўцаў няма. А вось сіла волі, праўда, з якой людзі выходзяць, салідарнасць, вот гэтай салідарнасці, вот гэтага у улады няма. У улады ёсць толькі страх, які сковывае іх разам, але наўрад ці страх, які сковывае, можна назваць салідарнасцю. Ну, я бы хотел сказать тут вот про две спакусы, которые есть на двух боках. На тым баку есть спакуса перавесці конфликт у больш звыклы, у больш зразумелы, а менавіта сілавы, на простае сілавое сутыкненне. Паколькі все гэтыя органы, яны сапраўды заточены ў першую чаргу для сілавого супрацьстаяння. Когда силового супрацьстаяння няма, они сапраўды знаходзяцца ўвесь час под пэўнай такой фрустрацией. Их-то не бьют, они бьют. Вот. А когда с другого боку стреляют, тут уже зразумела, что они для гэтага насамрэч падрыхтаваны. Але ёсць і з другого боку спакуса, тое, про што ты гаварыў, то многія галасы, вот гучаць такія зараз галасы, што да, трэба брацца за зброю, папросту кажучы, трэба пераходзіць да рашучых дзеянняў, і цяперашні выхад з цяперашняга пэўнага палітычнага тупіку, пэўнага пату. Ну, я лічу, што небяспечна і тое, і тое. І в этом сэнсе, калі што тычыцца таго боку, то там воля аднаго фактычна чалавека, это ён будзе вырашаць, ужываць, не ўжываць. Але з другого боку, я думаю, і тая рэакцыя, якая зараз ёсць, это ж таки спекі зараз и играют в 4 руки, что называется, с тем же Казакевичем, с Балабом и с иншими. Вот как этот альянс не атрымаўся. И я думаю, что тут высілкі и грамадской думки, и лидеров думок вельмі важное, чтобы яны сказали грамадству, что вот это не наш выбор, мы гэтага не выбираем, мы не выбираем зброю. В этом сэнсе я думаю, что это радикалы, яны, яны адчуваюць контекст, яны адчуваюць, что калі іх дзеянні не падтрымліваюцца цэлым грамадствам, то яны этого магчыма і не будуць рабіць. Ну, Юра, так, і я сказаў, што пакуль што няма нейкіх такіх заяў, адной заявы супольных палітычных, так сказать, партый там ці
але паасобку практычна ўсе палітычныя лідары цягам вось гэтых 2 месяцаў, 2,5 ўжо, можна сказаць, месяцаў, яны абсалютна ясна, недвусэнсоўна выказваліся і працягваюць выказвацца за мірны, прынцыпова мірны характар пратэсту, і тое, што яны вылучаюць, вот тое, што вылучаюць і былыя экс-кандыдаты ў прэзідэнты, іх штабы, так сказаць, і лідары думак, і грамадскія дзеячы, гэта адно. Вот ты не можаш прыгадаць ніводнага колькі-небудзь прыкметнага прозвішча сярод, скажем, грамадскіх дзеячоў, які б сказаў бы, вот давай збярэм там 40, 50, там 60 моцных мужикоў і пойдзем клінам на амат. Вот ніхто такога не сказаў. Вот ніхто просто. Ну, сотні людзей, якіх можна пералічыць, вот першыя, там, не знаю, 500 чалавек сказаў, ніхто. Наадварот, все прапановваюць абсалютна мірны канстытуцыйны механізм. Гэта адстаўка неабраных на самой справе прэзідэнта Лукашэнкі, гэта вызваленне палітычных вязняў усіх, гэта правядзенне новых выбараў пад міжнародным наглядам. Все. І гэта вот вельмі простая, мірная, зразумелая тактыка, гэта мірны алгарытм дзеянняў, які сапраўды без усялякага мардабоя, без усялякага там крывапраліцця, без усялякіх там, так сказаць, нейкіх непажаданых рэчаў, як у еўрапейскай нармальнай цывілізаванай краіне можа просто вырашыць канфлікт. Больш за то, я нават скажу. Вось недзе тыдні 2 таму была гутарка нашай калегі Ганны Соусь з кансультантам Святланы Ціхановскай, Франакам Вячоркам, і ён сказаў такую рэч, якая была неадназначна ўспрынята, я бачу некаторымі, вот калі па сацыяльных сетках чытаць, ён сказаў, што Александру Лукашэнку, ягонай сям'і, ягонаму бліжэйшаму атачэнню павінна быць забяспечаная, дадзеныя гарантыі бяспекі ім і іх маёмасці. Можна з гэтым спрачацца, так сказаць, я, скажем, з гэтым мог бы спрачацца, але ў дадзеным выпадку вот такую заяву, якая ідзе ад Святланы Ціхановскай, яе найбліжэйшы, так сказаць, кансультант, паплечнік, дарадца гэта выказвае, можам лічыць, што гэта сказана ад яе імя, абвяржэння слоў Франака Вячоркі за гэтыя 10 дзён ніякіх не было, то бок, вось, скажем, з боку Святланы Ціхановскай гучыць нават такая прапанова. Я не ведаю, што ўжо мягчэй можа быць. Нават такія заявы робяцца. Все робіцца для того, каб пратэст, вось гэты мірны пратэст, нават, я б сказаў бы так, все робіцца за тое, каб не было пратэстаў, а была канстытуцыйная форма вырашэння. Гэта азначае адстаўка Лукашэнкі, вызваленне палітвязняў, новыя выбары. Калі не, тады людзі маюць права у адпаведнасці з артыкулам 35 Канстытуцыі выказваць публічна праз шэсце, праз дэманстрацыі, праз мітынгі, праз пікеты сваю мірную нязгоду. Вот яны гэта і робяць. Дзякуй, Сергей. Я нагадаю нашим гледачам, што за працягам падзеяў вы можете сачыць на YouTube-канале Свабоды і у Telegram-канале Свабоды.